Мне, как ты знаешь, мне стрёмно. Пишем меценатам, пишем усім, налево-направо. Я хвалююся крыху. Молодец, Саша, ты працаваў нарэшце. Амаль 400 гадоў яна была назад зроблена. Мы беларусы, мы крутые. Ну што, хлопцы і дзяўчаты, гэта топ, гэта Рыгор Астапеня, Саша Івулін, і ў нас сёння вельмі незвычайны выпуск. Сёння мы будзем нешта распаковваць і пра нешта вам расказваць. Зараз мы едзем на студыю. Будзе топ, таму што мы сёння распавядзем вам пра тое, што Беларусь ва ўсёй часці была вельмі важнай часткай Еўропы. Гэта быў залаты век, і сёння ў нас кое-што з залатога веку. Мне не трэба яшчэ нешта гаварыць. Нічого не трэба казаць, мы едзем далей. Паехалі, раз-два прыёмна. Я, як чалавек, які разарваў гістарычную віктарыну у Акудовіча. Молодцы! 9 баллов, средняя школа номер 6 города Орша, а? Хачу тебя запытацца, памятаеш ли ты, ведаеш ли ты, што калісьці у ВКЛ былі залатыя часы, залаты век? Это, Саша, ведаюць усе, апроч пэўна удзельнікаў віктарыны, як быў Цімуха Акудовіча. Просто залаты век гэта сапраўды был час, і калі ВКЛ, Великае княства Літоўскае, у які склад уходила Беларусь, быў просто на законодателем мод у еўрапейскай гісторыі. Вось зараз Цімуха Акудовіч дасць вам крыху вось гэтай нашай якасці. Про тое, што такое залаты век у гісторыі Беларусі. Залаты век — это, конечно, метафора, але на самой справе 16 стагоддзе — это перыяд найвялікшага росквіту Великае княства Літоўскае. Гэта час, калі войскі ВКЛ былі моцныя, калі культура ў Великім княстве Літоўскім буяла і развівалася. Таму, ну, напэўна, так, можна казаць пра залаты век. Гэты перыяд у ВКЛ фарміруецца некалькі радоў войскаў. Гэта там тыя знакамітыя крылатыя гусары, туланы, такі новый род войскаў. Ну і ВКЛ ужо з цяжкасцю, ужо там ёсць прыкметы крызісу, але ўсё-такі змагаецца там і з маскавітамі на ўсходзе, вось, і з татарамі змагаецца больш-менш паспяхова на поўдні і так далей. В сэнсе культуры ВКЛ уяўляе сябе унікальную з'яву. Это адно з нешматлікіх на той час месца ў Еўропе, дзе адбываецца больш-менш мірная камунікацыя паміж рознымі рэлігіямі. А гэта, ведаеш, час там вялікага напружання ў Еўропе. Там ж пратэстантызм з'яўляецца, гэта ж ўсё бурліць, і вось у ВКЛ гэта бурліць на ўзроўні дыскусій адносна мірных. Ну і гэта спараджае вельмі класны інтэлектуальны выбух. Пра гэта вельмі цікава чытаць. Мы таму з тых часоў ведаем там Сымона Буднага, Цяпінска. Гэта людзі, якія вельмі далёка думалі. Растлумачні, чаму вось гэта мянушка залаты век, вось яна так прычапляецца. А паслухай, ну вот нават калі недасведчаному чалавеку папрасіць назваць, не ведаю, топ-10 гістарычных імёнаў, якія ён ведае, не беручы 20-е стагоддзе. Там хутчэй за ўсё палова імёнаў будзе 16 стагоддзя. Леў Сапега, Францыск Скарына, Мікола Гусоўскі, які-небудзь Радзівіл Сіротка, Радзівіл Чорны. Это ўсё адтуль. 17 стагоддзя звычайны беларус, напэўна, нават і не ўзгадае нікога. З 18-го нікога не ўзгадае. Ну вот рэальна. Ну адбылася максімальная сінхранізацыя вось гэтых там літоўскіх князёў, старадаўнерускіх княстваў, і выбудавалася сістэма, якая пачала рабіць цывілізацыю. За гэтым было вельмі цікава назіраць. Ну, на жаль, вот працягнулася это не вельмі доўга. Як вы зразумелі, быў час, калі ВКЛ была дужа моцнай дзяржавай, але у кожнай дзяржавы ёсць свае атрыбуты. І дзякуючы ахвярдаўцаў ініцыятывы Мальдзіс у нас атрымліваецца вяртаць нейкі атрыбут. І як вы думаеце, які з гэтых артэфактаў у нас атрымалася набыць? Калі Саша так рукой маша, да, вот мой твар крыху дзіўнавата, але... О! Ну што, Рыгорыч, показывай. Ну что, достаем и идем. Треба толькі асцярожна. Табе патрэбна дапамога. Галоўнае, Саша, каб ты за мяне маліўся і не перестаў гэта рабіць. Бо ведаеш, часы цяжкія, але все дасталі акуратна. Зараз пачакай, заприпаркуюся. Калі я гэта атрымаў, то яно было яшчэ і запакаванае ў 50 слоёў. Я 2-3 слоі зняў. Адпаведна, можам ісці, зняць яшчэ некалькі, і мы пабачым цуд прыроды. Насамрэч, гэта не цуд прыроды, гэта, канешне, адна з найважнейшых каштоўнасцяў і доказаў вялікай працы вялікіх людзей як бы на беларускай тэрыторыі. Бяры, панеслі, здолееш? 10 кілаграмм, я думаю. Сколькі? 10. Не, ну это усего. Оставим вот так красиво, я тебя сниму, типа с интригой.
Ведаеш, Рыгор, пакуль у мяне адчуванне, што мы набылі чорны квадрат Малевіча. Ну гэта, ведаеш, як гэтаму, што дзе калек бы. Зараз будзем гадаць. У кожнага веку ёсць свае атрыбуты, свае артефакты, і вось мне вельмі цікава, можаш назваць, ну, напрыклад, 4 артефакты, вось якія характарызуюць той ты век. Слухай, ну давай статут не будем называть, вы там, у вас уже есть статут. И напэўна не будем Библию з Карыны называть, ну бо таксама відавочная ўжо рэч. Это две рэчы паза. Я б назваў берасцейскую Біблію, якую друкавалі радзівілы ў сярэдзіне 16 стагоддзя ў Берасці. Ну, яна унікальная. Гэта адзін з першых такіх вялікіх перакладаў Бібліі, што праўда на польскую мову. Ён шыкоўна надрукаваны, з вялікай колькасцю там удакладненняў, ілюстрацый, шмат чаго яшчэ. Карацей, такая, ну, просто шыкоўны фаліянт свайго часу, вельмі важная кніжка. Талеры, срэбныя манеты, найвялікшыя ў ВКЛ. Гэта быў пачатак таго сур'ёзнага манета-выдання у Вялікім княстве літоўскім, ну, ягоны найвышэйшы ўздым. Гарматы, якія выліў Радзівіл Сіротка. У канцы 16-го, пачатку 17-го стагоддзя, ну, гэта быў такі заява аб сваім статусе высокім. Хаця эти гарматы нармальна стралялі, але яны яшчэ выглядалі шыкоўна, і гэта такі адзнака значнасці вот этой літоўскай магнатэрыі, якая прэтэндавала на сваю ўладу, на сваёй тэрыторыі. Ну, напэўна, можна назваць, у нас що тут з радзівіламі зноўку звязана, можна назваць мапу Томаша Макоўскага. Той же Сіротка убачыў дзесьці маладога таленавітага хлопца з Гданьска, Тамаша Макоўскага, і запрасіў да сябе на работу. І гэты хлопец вельмі шмат чого зрабіў для радзівіла, але, напэўна, самае важнае і заўважнае, ён намаляваў разам з калегамі, некалькі год яны ездзілі па ўсім ВКЛ, і па выніку яны першыню намалявалі нармальную мапу Вялікае княства Літоўскага. Не сказаць, каб вельмі прэзентабельна выглядала б, не? Што это за бандура? Гэта, Саша, мы зараз даведаемся, я прынёс табе нажніцы, я ўзяў сабе. Можам цішыні мочкі распакаваць. Ці будзем нешта гаварыць, што ты хочаш? А ты хочешь сразу резать? Ну, можем, а что ты будешь робить? Ну, блин, мне, как ты знаешь, мне стрёмно. Во-первых, это, чтобы вы понимали, давайте АСМР. Ты знаешь, что это штука, нет? Я не знаю, что отбываецца. Я заўжды люблю анбоксинг, это ж такое пачуццё, асабліва калі уж штосьці каштоўнае. Прикинь, сейчас там трупак какой-нибудь. Тут портрет Александра Лукашенко. Ты готовый? Саша, возвращайся. Я ушел, все. Я устал. Ты не устал? Ну, немножко. Смотри, это самая большая пупырочная штука, которую я видел вообще. Ты хочешь себе забрать? Да, признайся, ты хочешь ее себе забрать. Все, мы уже близки, я бачу уже что-то. Я уже нечто бачу. Викинг это из окна уже, думаю. Не, ну мы же за экологию. Что происходит вообще? И вообще расскажи, как вот эта штука оказалась в нашем проекте? История была наступная. У нашем YouTube-проекте «Гэта топ», подписывайтесь. У нас было 3 интервью в этом YouTube-проекте. И это интервью, которые робились с нашими сябруками. Саша запросил Филипенку, которого я называю просто Филиппеныч. После у нас было другое интервью, это Юрий Дракохруст. Как ты называешь Юрия Дракохруст? Юрий Александрович Дракохруст, маэстро, магистр. А третье интервью было с Валентиной Андреевой. Потому что это аршанская сябрука, Саша. Аршанские. Аршанские паўсюль. И подчас интервью я увесь час глядел на стенд с книжками. И возле Джоя на стенд с книжками. И там стоит книжка про картографию ВКЛ. После я ее набыл, когда мы скончили интервью. Приехал до дома, и я лег ее читать. Читаю, и там самое важное, кавалок этой книжки, это самое важное, это кавалок про радзівілаўскую карту. Я вырашыў залезці і пашукаць інфармацыю про радзівілаўскую карту, і я бачу раптам, што яна адразу прадаецца в той же самый дзень, ёсць аукцыон. І вось, і мы пішам мецэнатам, пішам усім налево-направо, уключаем всіх, і вот мы тут теперь яе ускрываем. Вось гэтая карта, которую зараз мы вам покажем, 1631 года. И, отповедно, конечно, она является каштоўнай. Я хвалююсь. Фу, я уже сам даже вспотел, широко. Ну что? Фу. Она стояла дома
цілий тиждень. І я цілий тиждень просто, як би мені чинити худше, якби. 6.5 hours later. Ну что, Рыгор, я задолбался отдирать. Молодець, Саша, ти попрацював нарешті. Насамрэч, напишіть у коментарях, чому люди на шкло вішають так шмат, облеплюють так шмат скотчем. У нас є працоўная версія, але буде цікаво почути ваше міркування. А тепер що, можемо вже нарешті про карту порозмовляти? Не, ну карта Цілий топ. день, якби тут цілий день возимося, вже можна нарешті порозмовляти серйозно. Если говорить о каких-то исторических богатствах Беларуси, то вот без радивиловской карты эта коллекция в любом случае будет неполной. То есть, если у тебя есть третий статут ВКЛ, Скориновская Библия и радивиловская карта, то в принципе ты уже имеешь морально-историческое право выдавать паспорт Новой Беларуси. Нужно представить себе эпоху, когда эта карта появилась. 100 лет примерно как открылась Америка, вот-вот откроется Австралия как континент. Нету мобильных телефонов, нет спутников, нет GPS-навигации, нет указателей даже на улицах. Есть страны, но не у каждой страны есть своя карта. ВКЛ, тогдашнее ВКЛ, было представлено на чужих картах, но было представлено не точно, так сказать, общо, с малым количеством населенных пунктов, абы как. Одновременно о ВКЛ существовали разные представления, которые формировались благодаря тогдашним тревел-блогерам, назовем это так. То есть полководцы, которые туда-сюда ходили, с войсками воевали, послы, вельможи разные, которые путешествовали туда-сюда, они вели дневники или составляли отчеты и писали об этих местах часто как о каких-то непроходимых, где живут какие-то люди-дикари, на лицо ужасные, добрые внутри. И вот эта карта, радивиловская карта, над которой трудились лучшие эксперты, лучшие умы того времени на протяжении 20 лет, она сломала эти стереотипы. Она стала визитной карточкой ВКЛ, ну, по сути, тогдашней Беларуси, на основании которой формировалось представление об этой стране. То есть там более 1000 населенных пунктов, из них свыше 300, 340 или 344 это города и местечки современной Беларуси. На тот момент это было свыше 70% городов и местечек, которые в принципе были на тех землях. Амаль 400 годов яна была назад зроблена. Давай, може, криху пробіжимося по карті, розкажемо, що здесь знаходиться. Ну давай, покажи мне, с каких сторон здесь готовился напад на Беларусь, а? Ну ладно. Это было шикарно. Поскольку это было часткой европейской культуры, часткой европейской цивилизации, тому это все выходит на латыни. Да? У нас часто есть певний образ, что в Беларуси никто не користувався латинью и так далее. Но вот это аккурат приклад того, что якби все выходило на латыни. Ім'я нават, хто это замовил, Радзівіл, Мікалай. Ну, радзівілы былі буйнейшымі магнатамі на той час. Яны ў поўным сэнсе лічылі сябе такімі некаранаванымі каралямі. І таму яны адчувалі гэту адказнасць за краіну на такім агульнадзяржаўным маштабе. Гэта такая вялікая асаблівасць ВКЛ, ну і можа трагедыя, што адказнасць за краіну ляжала не ў кароне аднаго там караля ці вялікага князя, ён ввогуле у Кракаве жыў, а была раскідана паміж магнатамі. Кожны з іх рабіў, што хацеў, што мог. Ну от радзівілы ў пэўны момант пачалі рабіць такія протадзяржаўныя, вельмі важныя рэчы. Ну, а хто, калі не яны? Яны былі галоўныя. До речі, недавно літаральна з'явілася навіна про те, що один з будинків Миколая Радзівіла сіроткі продається. Тут буде посилка на новину. У оригінале гэта ж все было не чырвонае, не каляровае. Да, это все было чорно-біле. Тобто першопочатково все это друкувалося, ну, на принтері, береш, приходиш, якби, звичайно, в кіоск, платиш, якби, тебе друкують. Коли хочеш кольором, то треба дорожити. На глянце, на матове, так? Да, гляди, это называется официально, у белорусской мове это называется медиаритом. Тобто это то, что берутся пластины, и на пластинах, как бы, відповідно, папера, і вона вводиться чорно-біла, там, горілка, ніка, ось, это, так само, адмысловцы, певно, можуть більш подробязно розказати. А після этого вже розмальовується. Клас. Давай пройдемся по червоных городах. По червоных городах, тому що вони буйные. Глядzi, Вільня буйная, Орша. До речі, ж є про Оршанську битву написано, да? Ось. Да, это, до речі, так само важный момент про эту карту, что это не только просто про географию, так само была спроба рассказать историю нашего народу, там,
великалітоўскага нашага народу, про тое, як бы, кім мы былі, чым мы з'яўляемся і так далей, таму тут шмат таких гістарычных зносаў. И мне кажется, это вообще, в принципе, первый такой серьезный международный пиар, сделанный белорусами, заказанный Радзивиллом, сироткой, и который представил Беларусь как цивилизованную, урбанизированную страну. С историей, с традициями, с культурой, с развитыми городами. Ну и плюс сам факт создания карты, она была создана именно в Беларуси, в Несвеже, в 1603 году. К сожалению, вот эти экземпляры первые, они не уцелели. Это свидетельствовало об уровне развития Беларуси, об уровне развития науки, потому что создать такую карту, повторюсь, без спутников, без всех технических средств, которыми мы сейчас обладаем, это было что-то. Это был очень серьезный шаг вперед. Слуцк червоний, Несвіж червоний, і Слуцк і Несвіж з городами з коронами. Ось бачиш, тут корона, тут корона. Ну, паколькі чалавекам, который замаўляў, хто ініцыяваў стварэнне гэтай карты, быў Мікалай Радзівіл сіротка, адпаведна, ён хацеў падкрэсліць, што ён па сутнасці не саступае моцна Вільні, і што гэта гарады знаходзяцца на пэўным аднолькавым узроўні. І для разумення, сам Мікалай Радзівіл сіротка, ён акурат жыў у Несвіж, да? Менск, где Менск, где Менск? Ну вот, Мінск написано. Да, бачиш. О, до речі, Мінск написано, не Менск. Бачиш, Ага. що не то. Не, глядзі. Подробка. А у тебя няма вось такога адчування, што вось калісьці вось Несвіж, вялікі горад, раза у 3 больш, чым Менск па карце, але зараз Несвіж заняпадзе, Слуцк, таксама ўсё лепшае прайшло. Час ідзе, як бы Салігорск вырас, все, як бы завалодаў светом, як бы. А дзе прыкладна? Быў бы Солігорск? Солігорск. На 30 кілометрів вниз, ну ось тут. У вас там ліси, у вас там нічого не було, ти розумієш? До речі, про ліси забавна штука. Тут досить мало намалявано лісов на території Білорусі, тому що був на заході образ, що все в Білорусі у лісах, да? Ну, у ВКЛ. И, отповедно, хотелось намалевать поменьше леса, как показать, что мы куды больше цивилизованы, да? И тому тут вельмі шмат городов. Про Великое княжество Литовское у Европе ведали, як про Русь частково, вот эту историю, что тут ночью темно, ночью светло, а днем темно, что по улицах медведи ходят, что люди тут ваўку ператвараюцца, такая абсолютная вот белиберда. Верили, читали про Геродотово море 10 и верили, что посередине краины мора. Вось, на некоторых мапах прям горные хребты проходят праз усю Беларусь. Вот просто так, от Берасти там до Полоцка. На статус державы это так само дрэнна ўплывае, калі про тебя ведают только вот такое всякое абы что. А тут померили, вызначили и в Европе надрукували. Глядите, вот она, такая отсюль до сюль нормальная, европейская, калі мы так хочем, держава. Важный момент, что на карте этой, она, конечно, вельмі навуковая, але палітычная, она не зусім адлюстроўвала тую рэчаіснасць, которая была в той час, потому что акурат Радзівіл быў супраць, ці прынамсі быў не вельмі задавольны вынікамі Люблінскай уніі. І таму тут межы ВКЛ як бы да Люблінскай уніі, да таго, як аддалі частку тэрыторыі Польшчы, і гэта акурат была таксама спроба падкрэсліць, што мы ВКЛ, мы крутыя. Блин, класс. На жаль, што мы не заўсёды падкрэсліваем, што мы беларусы, мы крутыя. Мы беларусы, мы крутыя. Ёсць перакананне навуковае, што спачатку эта карта была надрукаваная ў Несвіжы. На пачатку 17 стагоддзя. Пасля ўжо яна ў 1613 годзе яна была надрукаваная ў Амстэрдаме і захаваўся толькі адзін асобнік гэтага выдання. І пасля ўжо гэтая карта выходзіла ад 1631 года, там цягам 20-30 гадоў выйшла каля 20 выданняў. І гэта, дарэчы, адно з першых, да? 1631 года. А колькі вось было патрэбна часу, каб гэта ўсё зрабіць? У некаторых артыкулах я сустракаў лічбу ледзьве не 20 год спатрэбілася. Я не ведаю дакладна, ніколі этой тэмай спецыяльна не займаўся, но гэта больш за 10 год поездак, сбору информации, каб такое намаляваць. Кто еще участвовал в ее подготовке, можно только предполагать. Скорее всего, иезуиты, потому что у них была, так сказать, мощная школа. Науку они развивали активно. Их поддерживал Радзивилл, и они поддержали, видимо, скорее всего, поддержали это начинание Радзивилла. Она была заказана в самой крутой европейской типографии, издательстве того времени. Картографическая мастерская издательство
Вильяма Блау, оно на то время было одним из крупнейших в Европе. Лучшее место, лучшие технологии, и вот в итоге произвели такой продукт, который 150 лет которым пользовались, и который до сих пор вот является таким памятником, да, я бы сказал, восточноевропейской картографии. Вось я гляжу, напрыклад, Баркалабава, вось каля Магілёва вёска. Зараз гэта просто аграгарадочак такі, а тады гэта было такое прям Гомель, глядзі, Гомель. які маленькі, вось Гомель. Гомель. Зато бачу, речица серьезная. Ну, конечно, пивас был. Вядома, что рэчца было. Так, я Москвы, дарэчы, не вижу. Где Москва? Занадто далеко. Москва занадто далеко. Вот, глядзі, ще тут ёсць Гродно. Ага. Бачиш, Гродно так само быў, не утопія. Але тут ёсць намаляваны нават мост. І гэта фішка гэтай карты ў тым, што яна мае великую мастацкую каштоўнасць, у тым ліку, таму што тут намаляваныя розныя дробязі, которые унікальныя пра гэтыя гарады, там масты, агульныя абрысы галоўных будынкаў, которые былі ў гэтым горадзе. Ну, пры гэтым глядзі, Гродно тут, а Вільня тут. Ёсць пытанішкі да Google Maps гэтага? Не, насамрэч, гэты Google Maps для свайго часу супер топ. І ён на сённяшні момант тут не скажа, што тут ёсць вялікія памылкі. Я нават не уяўляю, як гэта працавала тады. Ну ты уявляеш сабе, што значит у 17 стагоддзі мы едзем. Берем Саша і Рыгор, едуць па гарадах і неяк запісваюць, дзе яны знаходзяцца, там шырыня, вышыня. Там, я нават не уяўляю сабе, як гэта можна зрабіць, не? Гэта унікальна, да, ў гэтым сэнсе. Калі параўноўваць з Google Maps, то важна разумець, што вось візуалізацыя гарадоў, да, што вот яны вот іхні вобраз, там нейкія абрысы. Вось цяпер такі Google Maps гэта з'яўляецца, а тады ўжо бачыш, было. Ну, таму што беларусы топ. Беларусы топ. Праз Оршу, Дняпро, ліўся, глядзі, якая рака велізарная. Шых. Ну, насамрэч, гэта яшчэ адна цікавостка пра гэтую карту, яна часта ішла з дадаткам. Тут нібыта вось такая дадатковая частка карты, которая акурат пра Дніпро. О, Вось так. У нас была калісьці вось такая вось дзяржава. Ад мора да мора, ад балтійскага. Беларускі шавінізм пайшоў. Да вось ўсяго. І, ну, мне цікава, чаму, як вось усё гэта ўсё ж такі выйшла вось так. Пра гэта нам распавядзе Цімоха Кудовіч. Окей, я ўжо думаў, ты мяне не хочаш павысіць. Калі вельмі груба, то там па сутнасці заставалася Беларусь сучасная і Літва. Ну, а Беларусь з Літвой раздзяліліся, вот калі, ці то ў 18-м годзе пасля расійскай імперыі, ці то ў 91-м, падлічы, як хочацца это лічыць. Всё астатняе там вельмі такія дробныя рэчы, удакладненне межаў з Масковіяй. Масковія сабе адгрызла кавалкі пасля 16-го стагоддзя яшчэ пэўныя. Слухай, а вось гэтыя ўсе перадзелы Беларусі, ВКЛ, магчыма было вось застацца ў гэтых межах, якія былі тады на гэтай карце? Ці тут без шансаў было? На момент 16-го стагоддзя ВКЛ знаходзілася ў сваім найвялікшым росквіце, і ў ВКЛ быў шанец відавочна застацца паўнавартаснай самастойнай дзяржавай. Ну і, адпаведна, захаваць, там, пашырыць свае межы. Але пры гэтым ужо 16 стагоддзя гэта недзе пачатак заняпаду. Это ўжо Люблінская унія, якая забрала Польшчу і Украіну і Падляшша. Гэта праблемы з маскоўскім княствам, якое пачало насядаць. Таму там закладзеныя і праблемныя моманты, якія прывялі да знішчэння Вялікага княства Літоўскага. Таму шанец быў, але ён не быў скарыстаны. Глядзі, а вось тое, што вот Падляшша прыходзіла, адходзіла, там Беласток туды, там Смаленск туды, к нам, не к нам. Вось гэтыя ўсе моманты аб чым кажуць, а як ты можаш гэта ўсё пракаментаваць? Ну, слухай, это две розныя гісторыі. З Масковіяй была вайна за тэрыторыі. Яна, в прынцыпе, ўжо заканчвалася ў 16 стагоддзі, але галоўным такім пунктам супрацьдзеяння якраз Смаленск стаў. І вось цягам 16 стагоддзя, 18 стагоддзя ён некалькі разоў пераходзіў з рук у рукі, ну і ўрэшце raz застаўся маскавітаў. Але гэта быў такі пункт, гэта была вайна. Вайна за тэрыторыі. З Польшай іншая гісторыя. З Польшай у 16 стагоддзі ВКЛ было ўжо некалькі стагоддзяў у саюзе. Кароль і вялікі князь быў адна і тая ж асоба. Таму там вот гэтыя раздзяленні былі хутчэй мірныя, то бок падчас Люблінскай уніі Падляшша досыць добраахвотна
часткова добраахвотна перайшла пад Польшчу, ну таму што там былі проста лепшыя умовы для шляхты. Вот і ўсё. Нашыя магнаты не змаглі прапанаваць лепшых умоваў працы, і як бы работнікі перайшлі да іншага працадаўца, што называецца. Ну а з Беластокам это гісторыя ўжо пазнейшая, там дзелілі ўжо 20-е стагоддзе, все развалілася, все імперіі разваліліся, і межы праводзілі крыху па-новаму, па этнаграфічных межах. Ну і Беласток у пэўны момант патрапіў у нашу зону этнаграфічную, таму што там шмат беларусаў жыве, шмат праваслаўных, але пасля быў перададзены Польшчы, вот, і апынуўся ў складзе Польшчы, вот, таму гэта ўжо крыху іншая палітычная гісторыя. Хлопцы і дзяўчаты, дзякуй вялікі, што дагледзелі гэта відэа да канца. Для нас гэта вельмі важна, каб яшчэ больш артефактаў гістарычных вярталася ў Беларусь. Калі ласка, данаце на ініцыятыву Мальдзіс, для нас гэта вельмі важна. І, глядзіце, гэта топ, таму што гэта топ. У цябе што дадаць? Конечно. Тому еще раз хотелось бы сказать дякую великий людям тем, которые ахвяровали на саму эту карту. Так само хотелось сказать вас заохвотить, коли ласка, донатьте на инициативу Мальдис. Подписывайтесь, там внизу будет спасылка на штомесячное ахвярование. Коли вы хотите закинуть нам с Сашей на каву, так само можете закинуть нам с Сашей на каву. Снизу будет спасылка. Застаемся на суе, все будет топ.